сніцца сон. Рэха майго дзяцінства. Ціхі водгук. Шэпт таго часу, калі я бачыў яскравы колеры вакол сябе. Я чую пах саломы ў гумне майго дзядулі. Марознага зімовага паветра. Я чую гукі вясковай цішыні. Нейкі замарожаны гул змёрзлых дрэваў. Хрумкатанне снега пад нагамі. Усе гэтыя адчуванні змешваюцца ў свядомасці. Шымяць душу. Клічуць мяне ў тое месца, якога няма. Да тых людзей, якіх я не магу спаткаць. Часам я ціхутка балбачу сабе пад нос нейкія старыя прымаўкі
напяваю урывкі песен, што чуў калісьці даўно. Напэўна, ад маёй бабулі. Уяўляю сябе маленькім хлопчыкам у вязаных шкарпэтках. Я сяджу насупраць растопленай адкрытай печы, лузгаю гарбузовае насенне. Цёплае адчуванне ў грудзях. Як быццам замест сэрца разгараецца полымем чырвоны вугалёк. Зноў і зноў паўтараю родныя словы, намагаючыся распаліць полымя ў грудзях. Свая хатка, як родная матка. Дома і салома є дома. Світ не без добрых людзей. Хто дбає, той має. І жыць будзем, і спяваць будзем. А прыйдзе час, паміраць будзем. Зима прыйшла. Я неяк замёрз. Стаміўся. Стала неяк холодна. Свет вакол закруціўся ў неспынным снежным віры, і я згубіўся ў ім. Як маленькі хлопчык. Але нават праз самую моцную завіруху прабіваюцца вагінчыкі цёплых успамінаў. Голас маёй бабулі, што гаворыць са мной. Яна расказвае нейкія дзіўныя вясковыя байкі. Мне яны падаюцца смешнымі, і гаворка яе падаецца смешнай. Але мне так цёпла ад яе голаса. Я разам з ёй пачынаю гаварыць і думаць на гэтай смешнай гаворцы. Мы разам смяемся. Далей чую звонкі смех маёй маладой мамы і маладога таты. Мы сёння хадзілі калядаваць. А потым усе разам пайшлі на горку ў нашай вёсцы. Бацька ў тоўстым махнатым кажуху з'язджае проста на спіне з горкі, а я маленькі сяджу на ім, як на кані. Мы разам трапляем у агромістую снежную гурбу і смяемся. Бацька смешна лаецца, а маці праз сміх пачынае спяваць калядную песню. Мне так цёпла ад гэтых успамінаў, ад гэтых галасоў.
мае спогады, мая песня. Гэта тое, што мяне ратуе і натхняе. Тое, чым я хачу падзяліцца са светам. Тое, што я хачу перадаць свайму сыну. Звонкі смех, калядная песня, цёплае слова – гэта тое, што павінна жыць далей. Гэта частка мяне. Дзеля гэтага і варта жыць на гэтым свеце, хадзіць пад зорамі. Яна не для таго, каб крычаць. Яна для таго, каб шаптаць у вечаровай вясковай цішыні самыя цёплыя і важныя словы. Набраўшы поўныя лёгкія марознага зімовага паветра, лагодна спяваць пра штосьці сваё, пра штосьці роднае і святое. Любоў. Вось што ёсць мая мова.